Бачым, што насякомыя сапраўды ратуюць свет, альбо ад іх вельмі шмат што залежыць, а што чалавек можа для іх зрабіць. Усё проста. Мы павінны забяспечыць тэрыторыю для іх жыцця, захаваць ім экасістэмы, а значыць, будаваць ім гатэлі. Так, не жартую. Так званыя хаткі для насякомых гэта і зімоўка, і хованка, і радзільны дом. Асабліва патрэбныя такія апартаменты для адзіночных пчол, восаў, божых каровак і іншых карысных насякомых. Апартаменты гэта як ложак, ванна і Wi-Fi. Ну амаль што. Уяві драўляную скрыню, у сярэдзіне усякае натуральнае начынне: галінкі, салома, гузы, кавалкі кары, трубачкі ад трыснёгу, дзіравы бамбук. Ну, часам нават старую цэглу выкарыстоўваюць. Атрымліваецца натуральны хостэл для насякомых. Пчолы жывуць у люлечках, жукі ў шчылінах, а божыя кароўкі ў кары. Паставіў такую на дачы і чакай пастаяльцаў. Толькі не прыбірай яго на зіму. Не выганяй жыхароў у мароз, каб пастаяльцы не засталіся без даху над галавой. Калі ляніва рабіць самому хату для насякомых, то можна набыць у гаспадарчай краме. Кошт вялікага гатэля каля 50 еўра, ну а малога каля нават 5 еўра.